Спявайце пану новую песню. Пра хрысціянскія спевы вядомыя і невядомыя. Разам з Галінай Грамыка. Пахвалены Езус Христос, паважаныя слухачы, гледачы Радыё Марыя. Сёння ў нас новая перадача і новы госць у студыі Радыё Марыя. І перадача будзе прысвечана малітве праслаўлення і будзем вучыцца маліцца спевам. І дапаможа нам у гэтым отец Александр Жарнасек, отец з ордэна Марыянаў, які завітаў сёння да нас у госці. І будзе нам распавядаць, як знаток менавіта для мяне малітвы праслаўлення. Не ведаю, хто лепш мог бы сказаць. Чаму сёння менавіта выбралася такая тэма малітва праслаўлення? Таму што ёсць запрос, людзі пытаюцца, як гэта маліцца малітвай праслаўлення, што гэта за такая за малітва, чаму мы павінны ёй маліцца альбо не павінны ёй маліцца, як ёй маліцца, якое месца займае спеў, музыка ў малітве праслаўлення, як гэта ўвогуле маліцца спевам. І у пачатку хочу зачытаць некалькі тэкстаў, псальмоў. Пра хвалу гаворыць нам псальмы 99. «Входите во ворота его со славословием, во дворы его с хвалою. Славьте его, благословляйте имя его, ибо благ Господь, милость его вовек и истина его в род и род». Так само ў тэксце Ефесянаў 5 раздзел. «Назидайте самих себя псалмами и славословиями и песнопениями духовными, пая и воспевая в сердцах ваших». І пра малітву праслаўлення, увогуле пра малітву пакланення і праслаўлення вельмі добрае значэнне дадзена ў катэхізісе каталіцкага касцёла. Я толькі зачытаю два сказы і паслухаем нашага гостя. Поклонение – это первое проявление человека, признающего себя творением пред лицом своего Творца. В нем прославляется величие Господа, создавшего нас, и всемогущего Спасителя, избавляющего нас от зла. В нем преклонение духа пред Царем славы и почтительное молчание пред Богом, всегда более великим. И что такое хвала? Хвала – это молитва наиболее непосредственная, признающая, что Бог есть Бог. Хвала воспевает Бога ради Него самого, славит Его не только за то, что Он сделал, но и за то, что Он есть. Вот такие азначэнні пра молитву праслаўлення, пакланення дае катэхізіс каталіцкага касцёла. Отец Александр, распавядзіце нам, калі ласка, пра молитву праслаўлення. Вы практыкуеце яе шмат гадоў. Таксама мы не раз былі на гэтых малітвах. Вам слова. Некалі пачуў я такую вельмі простую, але трапную у дзесятачку катэхезу пра малітву. І святар дарослым людзям тлумачыў, сказаў, што ёсць малітва трох словаў: прашу, дзякую і слаўлю. І я так, мне ў галаве добра адбілася, чыста такі падзел у нейкім сэнсе тэхнічны, але рэальна так ёсць. Малітва просьбаў. Тут много вучыць не трэба, тут неяк само сабой прыходзіць. Падзякі, мы можам сябе нешта там выдусіць з дзяцінства, раілі, ці вучылі нас, ты хаця б дзякуй скажы, да, вот і нешта там выдусім сябе. Ну, а з праслаўленнем, з хвалою якраз такі найбольш цяжка, таму што праслаўленне гэта не падзяка. І частенька, я з гэтым сустракаўся, што нават калі вядём малітву праслаўлення і самога сябе трэба пільнаваць, я сябе пільную. І таксама бачна, што часам людзі блытаюцца, што як лёгка з праслаўлення сходзіць на падзякі і на просьбы. На просьбы элементарна ўвогуле, як правіла. Да. То есть малітва праслаўлення гэта пакланенне Богу дзеля яго самога. Это не за нешта. Это таму, што ён годны хвалы. Зрэшты, як ты чытала ў катэхізме, да, вот такая вот сутнасць малітвы праслаўлення ёсць. У нейкім сэнсе да малітвы праслаўлення трэба дарасці да такога духоўнага разумення. Это нейкая стадыя жыцця духоўнага.
Канешне, габрэі ведалі, што такое малітва праслаўлення, і ну, іхны вопыт духоўны быў ну, немаленькі, скажем так. Да, і ў Бібліі вельмі шмат сустракаем в псалмах малітва праслаўлення, але на працягу ўсёй Бібліі, чаго вартая гэтая песня пакланення Міріам, этой сястры Маісея. Я так часто люблю этот момент узгадваць, хто пройдзе па сухім дне праз мора, а ззаду там паджымаў фараон з войскам, дык там заспяваеш, што хочаш, да, калі ўсё атрымалася, да, ну яна заспявала. Отдала Богу славу, там это было захапленне, это был восторг, да, что все атрымалася, все вышло. Вот, у Бібліі даволі шмат, это не толькі псалмы, ну, Давід, конечно, ягоны просто глыбокі вопыт і натхнёны Духом Святым, ну, і он пакланяецца Богу, Соломон славіць. Ну, вот это вот сутнасць, да. Ну, і сказаў бы, это, правда, непростая такая молитва. Трошку, ну, я радаваўся, канешне, калі ў Беларусі ўсё болей і болей, там і пачалі спяваць тады, ну, і вопыт там школы хрысціянскае жыцця, евангелізацыі, і так, праслаўлення, але пасля, ну, такі трошку мой боль сэрца, калі стаў бачыць, так, як, ну, часам нейкія ролікі, на нейкіх сустрэчах моладзевых, чарговая малітва праслаўлення, нехта там зноў там за інструменту ўзяўся. Но я не мог подписаться под гэтым, что это молитва прославления, потому что это не стиль музыки. Такое ўражанне, что это пайшло такое, вот як нейкі стиль музыки. Ёсць музыка традыцыйная, песни такие, а ёсць молитва прославления. Это значит барабаны, гитарка, сцена, руками там туды-сюды. Ну, что характерное, як по мне, вот мое уяўленне молитвы прославления, это тое, что ты гэтай молитвой молишься, непосредственно звяртаешься до Бога. Характерные рысы для молитвы прославления это тое, что молитва прославления не рассказывае про тое, які он добрый. Молитва прославления, в молитве прославления ты говоришь непосредственно. Ты Бог добрый, ты классный, я тебе веру, я тебе люблю. Там я за тобой. Вот это вот, ну, то есть это такие, ну, это форма молитвы непосреднага звяртання да яго. Глядзі, вот большасць спеваў наших таких традыцыйных, гэта расказ про Бога. Кананічна правільна, у куплетах, там імпрыматор, ксёндз нейкі праверыў, падпісаў, там, да, ўсё нормально надрукавалі. Вот молитва прославлення не такая. Гэта не расказ про Бога. Гэта непасрэдны зварот да яго. Да. Это не описательное, калі можно так сказать. Это не призыв, давайте разом все дружно зараз заспеваем. Это непосредный зварот да яго. И тому, як правило, характер молитвы прославления это вельмі короткі змест. То в нейкім сэнсе, хоть мне не падабаецца молитва ТЗ, ну чисто мое такое, ну неяк так не надо. Некалі любіў, теперь так неяк так трошку с дистансом. Не тому, что дрэнна, ну просто неяк мне самому так не надо заходить. Але вось этыя каноны, которые повторяются, но это характерно для молитвы прославления. Это коротенькие, не шмат куплетов, это коротенькие, ну, коротенькие словы, коротенькие куплеты, да, вельмі простые, непосредные. И некоторые кажут, что молитва прославления это вот як, ну, такие осуджают, что это як раскачка эмоцыйная. Не, конечно ж, не для гэтага. Это не раскачка эмоцыйная, это, ну, непасрэдная молитва звяртання да яго. І чым класная молитва прославлення? Хто хоць трошку прабаваў даўжэй маліцца сэрцам, вот, ад усяго сэрца, да, той разумее, што вельмі хутка мозг садзіцца. Табе не хапае словаў, табе не хапае логікі тваёй, да, вот, по душам пагавары з Богом, да, ну, калі там праблемы нейкія ёсць, то троху гаворыцца, да, калі іх там менш тых праблемаў, там і не сильно можа гаворыцца. І калі нам не хапае словаў, а маліцца ўсё-таки хочацца, ну то ёсць трошку варыянтаў. Адзін з варыянтаў гэта дар моваў. Да, ну многія гэтага не будуць мець і нават не разумеюць, пра што размова ідзе, таму мы ў пралёце ўжо, да. Другі варыянт гэта псалмы. Да, то есть некалі папа Бенедикт XVI, вельмі класная катэхеза про псалмы была ў свой час. І он казаў, што псалмы гэта буквар молитвы, это лексіка молитвы. Так як дзеці вучацца гаварыць
Яны не ведаюць словаў, яны слухаюць, што бацькі гавораць. Вот бацькі будуць там матам крыць, дзеці хутенька навучацца. Яны не ведаюць, яны ацаніць не могуць. Вось, і падобна, лексіка ёсць малітва, ёсць лексіка Бога. Это лексіка Святого Пісання, это лексіка Бібліі. І папа Бенедыкт XVI казаў, што псалмы — это буквар. Ты вучышся лексікі Бога. Да? І тады, калі табе вот не хапае слова маліцца, вельмі класная рэч, ты бярэш псалмы, і ты пачынаеш псальмамі маліцца, парафразіруючы, сваімі словамі. Я ад доўгага моманту без Бібліі не магу маліцца. Заўсёды, нават калі не адкрыю яе, на малітву праслаўлення не выходжу без яе, таму што заўсёды пад рукой трэба мець. Як правіла, адкрываю, канешне, рэдка бывае, што не адкрыю. Таму што мне мозга майго не хапае, ён завісае даволі хутка. Аргументаў няма, што там Богу яшчэ сказаць. І тады бярэшся за ягоную лексіку, і ў гэтым плане малітва праслаўлення класная, таму што это падобна як псалмы. Зрэшты, гэтыя псалмы, што пісаў Давід, это ж былі песні. 1/3 псалмоў — гэта праслаўленне, это пакланенне Богу. Ужо не гаворым пра стыль музыкі, там, пра інструмент, але саму логіку. Да, вот. І таму эта малітва такая, шикарная. Добра, мяне пытанне вынікае з вашага тэксту. Тым людзям, якія ніколі не сустракаліся з малітвай праслаўлення. Вось зараз, па вашым словам, калі я дома малюся псальмамі, гэта малітва праслаўлення. Калі я прыходжу на нейкую малітву, еду, і там акрэслена, што зараз такога-то па такога-то часу будзе малітва праслаўлення, я ўдзельнічаю ў малітве праслаўлення. Як акрэсліць, вось гэта малітва праслаўлення, а гэта не малітва праслаўлення? Ці для малітвы праслаўлення павінна быць, не ведаю, адарацыя, музыка, альбо гэта маё пакланенне ў сэрцы, дома, у маім пакоі? Увогуле, якую форму мае малітва праслаўлення? Сказаў бы так, не сказаць это, не ведаю слова падабраць, канешне ж не ў жаргоне, але ў такім шырокім абіходзе мы гаворым малітва праслаўлення, это нейкі стыль малітвы. Это спантанная малітва, это калі музыканты іграюць, калі нехто ў мікрафон вядзе гэтую малітву. Мы да гэтага трошку ўжо прывыкшы да гэтай тэрміналогіі. Хаця, канешне, калі напрагчы наш мозг, а мы так часта гэта робім, то нехта абурыцца і скажа: дык уржанец малітва праслаўлення, і адарацыя малітва праслаўлення, і анёле Божа стружу мой малітва праслаўлення, і што ўго, і хвала Айцу і Сыну і Духу Святому таксама праслаўлення. І маюць рацыю, да. Таму, калі з тых, хто хоча дакалыпацца, дакалыпіцца, да. Што ўгодна можна назваць малітвай праслаўлення. Да. Але ў такім шырокім ўсё-такі значэння, то прынята так казаць у нас, да, што это зразумелая тэрміналогія для нас, да. То есть Бога можна славіць любымі малітвамі, і ў цішыні можна Богу даць славу, па ідэі, нават нічого не гаворачы, даць славу Богу, пакланіўшыся проста яму. Мудрацы прыйшлі з усходу і пакланіліся. Да, нічого не спявалі, можа нават нічого не гаварылі, просто пакланіліся. І, в прынцыпе, праславілі па сутнасці. Таму ёсць рацыя, што казаць, што розная форма малітвы праслаўлення. Але ўсё-такі ў шырокім такім значэнні, каб усім было зразумела, да, мы гаворым малітва праслаўлення, это малітва спантанная, з музыкай, это нейкі стыль малітвы. Тады нам это больш зразумела. Я так разумею, што вы якраз такі былі першапачаткова прынеслі, скажем, гэтую малітву ў Беларусь. Якраз такі я даведалася пра яе праз вас, калі вы служылі ў чырвоным касцёле. Вось. За што вы палюбілі малітву праслаўлення? Увогуле, чаму вы пачалі яе распаўсюджваць у Беларусі? Много пытанняў узнікла ў галаве. Па-першае, ці я яе прывёз, можа і не, аж так бы там не ад сціпласці, але так нават я узгадваю, калі я з'явіўся ў чырвоным касцёле, яшчэ будучы дыяканам, там ужо і Лёша там стаяў з гітарай і таксама спяваў, да. Так што, калі ўжо быць трошку праўдзівым, ўжо трошку там і ігралі, і спявалі і да мяне. А думаю, што яшчэ і ў 90-е, там і час ад часу недзе там ўсё-такі оаза ўжо была, такая моладзевая, там-сям. Таму, напэўна, не я яе прывёз.
Да, у твоё жыццё, можа, я прывёз. Это будзе больш праўдзівым. Маё жыццё. Вось, чаму я яе полюбіў, гэтую малітву? Ну, не магу сказаць нават, што я яе вот так вот прынёс, каб распаўсюджваць. Не, я полюбіў Святога Духа. А прыцэпам і малітву праслаўлення. Да, это было комплексна. І пазнаваў я у Польшы будучы, уваходзячы ў рух абнаўлення ў Святым Духу, я пазнаваў, канешне, не малітву праслаўлення, я пазнаваў Святога Духа. Это для мяне было номер 1. Номер 2, нават не молитва была, а все-таки слово живое, которое я чуў, которое кранае, мяняе, у стопор уводзіць, да, і вось, і як все адно з табой Господь напрамую гаворыць, вот я такое слово чуў живое, я за этим словом ляцеў, да, вот, і, ну, гэта для меня была аднова, обновление Святым Духом. І адзін з элементаў адновы, это была молитва праслаўлення, і я як, ну, скажем так, уваходзячы ў такую сям'ю харызматычную, я прыняў усё, што яна мне прынесла, і свае плюсы і мінусы. Пасля ўжо крытычна трошку нешта там глядзеў, ад нечага адмовіўся, вось, але, ну да, молитву праслаўлення так прынёс з адновай, скажем так. Калі вы сказали, што не кожныя спевы пад гітару вы падпісваеце, што гэта малітва праслаўлення. Чаму? Якая розніца, што вось гэта малітва праслаўлення, а вось гэта вы не падпісваеце, што гэта малітва праслаўлення? Ну, можа, трошку і паўтаруся, да, што як па мне, малітва праслаўлення гэта калі ты ўсё-таки молішся непасрэдна яму гаворыш. Ну, вот это для мяне больш. Это маё суб'ектыўнае, можа, да, я не хачу там аб'ектыўна вот нормы нейкія вызначаць малітве праслаўлення. І, ну, канешне, можна сказаць, што калі такія вось апісовыя песні, да, якія расказваюць, які Бог прыгожы, да, вот, можна і это назваць, што это малітвай праслаўлення, да, ну і псалмы такія будуць, яны распавядаюць, які Бог прыгожы. Але ўсё-таки вот, ну, для мяне больш вартаснае, і, ну, таму это называю малітвай, калі ты звяртаешся да яго непасрэдна, і табе спеў дапамагае, ты не пра яго расказваеш, ты гаворыш яму непасрэдна. Вот, ну і для мяне это вот у этом элемент самой, ну, такой вартаснай малітвы праслаўлення, да, што ты, ну, з ім у натоўпе людзей, которые спяваюць, далі ты перш за ўсё звяртаешся да яго асабіста. Это твой контакт такі. Ну, гэта хіба што фундаментальнае. Это, ну, вот уяві сабе, як бы, я не ведаю, мы з табой вот гаворым непасрэдна, да, а гаворым пра нейкага Васю, не звяртаючыся да яго, да, вот, ну, як это, ну, ён за бортам атрымоўваецца, да, і так вот малітва праслаўлення таксама, вот для мяне вот у чым вартасць, да, што ты не расказваеш людзям пра Бога ў спеве, не высказваеш догмы веры людзям пра Бога, ты гаворыш яму непасрэдна, да, вот, ну, гэта, для мяне это асабіста номер 1 вартасная рэч. Але не шмат спеваў, якія проста непасрэдна да Бога, больш шмат апавядальных тэкстаў, правда? Не так шмат можна знайсці такіх спеваў, проста з такога вопыту буцця на малітве праслаўлення. Пра малітву праслаўлення. Ці ўсім падыходзіць гэтая малітва? Ці мы павінны ўсе ёй маліцца? Ці хтосьці моліцца ружанец, адарацыю, святую імшу, і гэта хопіць. Увогуле, чаму мы пра яе гаворым? У тым сэнсе, што кожны павінен ёй маліцца, ці гэта проста адна з формаў малітвы, якая камусьці падыходзіць, камусьці не? Ну, я б, напэўна, выходзіў бы з такога спосабу мышлення, што ў кожнага, ну, па-першае, у кожнага свой шлях духоўны, і кожны нясе адказнасць за самога сябе перад Богам, за свой шлях духоўны. Нельга, як кажа Христос, новае віно уліць у старыя мяхі і новую лату прышыць да старога сукна. З гэтага нічога не будзе вынікаць. Калі чалавек, ну, не гатовы да такога спосабу малітвы, не гатовы, не ведаю, на сустрэчу з Богом жывым, звяртацца да яго асабіста, ну, не гатовы яму пакланяцца, да, вот, толькі дзеля таго, што ён Бог.
Да. А человек вот привыкший только просить об нечем. Ну, яму не пойдзе молитву прославления. Насиловать его особо не трэба. Но сказать яму досыть вот молитву просьбы только, сказал бы, что, конечно, не досыть. Конечно, это некий этап, который трэба перайсці і зрабіць наступны крок, ну, развіцця духовнага. Але на сілу гэтага не зробіш. Таму, калі людзі некаторыя не гатовыя да молитвы праслаўлення, это спакойна ўспрымаю, што яны не гатовы, іх не трэба за гэта насілаваць, пераконваць і так далей. Но але яна неабходная. Ну, як па мне, і зрэшты, цяпер так думаю, тады молитвы праслаўлення трэба ў нейкім сэнсе дарасці да культуры такой музыкі ў нейкім сэнсе. Сколькі мы зрэшты ў чырвоным касцёле, будучы нацярпеліся, ну то не болей нацярпелася, як за тое, што там брала, прабавала іграць, і тут ж ад нейкай бабкі получала іх хвосты ў грыву. Ну, это трэба быць гатовым к такім штукам. Да, вот, ну. Але для гэтых людзей іх молитва праслаўлення это просто цішыня. І магчыма, яны славяць Бога ў цішыні. Ну, і слава Богу, да, ну нехай моляцца, да, і нам не перашкаджаюць. Больш-менш так. Это адна з формаў, якая камусьці падыходзіць. Ну, я так подумала, што можа яна і ўсім падыходзіць. Просто ў нейкай форме там больш, скажам, музычнай нейкай, альбо больш у цішыні. Усё роўна праслаўленне павінна быць у кожнага чалавека, так? Ну, думаю, да, у ідэале, конечно. Да. Добра. Тады хацела вас запытаць. На молитве праслаўлення часта мы бачым нейкую структуру. Вы самі гаворыце, што цяжка ўвесь час просто славіць, што мозг узрываецца. І мы спачатку прызываем Святога Духа, нейкія молитвы просьбы, альбо падзякі, альбо ўвогуле няма просьбы. Раскажыце трошку пра структуру, калі такая шырокая молитва праслаўлення, калі чалавек трапіць на молитву праслаўлення, і вось пачнецца спевы, альбо сваімі словамі прызывання вядучы будзе Святога Духа. Просто як выглядае больш структура звычайных молитваў праслаўлення, якія вы вядзеце таксама на рэкалекцыях падчас розных сустрэчаў? Я думаю, што важная роля таго, хто вядзе молитву праслаўлення. Да, вот, самога вядучага. Па ідэі, іншыя людзі, удзельнікі, яны адначасна моляцца Богу і пакланяюцца яму і звяртаюцца да яго, і адначасна слухаючы таго, хто ўсё-такі вядзе ў мікрафон молитву. Калі мы пачынаем прызываць, а нехта там ужо на просьбах на старце выехаў, да, это не надта здаровая схема. Да. Таму вядучы важную ролю маюць, ён перш за ўсё павінен быць гатовы, у яго нейкая у галаве візія павінна быць. Напэўна, усе мы мелі такі вопыт з такімі молитвамі праслаўлення, где вот эта вот молитва трох словаў, в кавычках назовем это, где это все вот такі вот як вінегрэты, там вінегрэт, оливье, салат и так далее, все ў перамешку. Тады вельмі цяжка молиться. Калі мы зараз прызвалі Святога Духа, пасля праславілі, пакаяліся і зноў прызвалі. Зноў пакаяліся, зноў праславілі, зноў прызвалі, невядома чаго ўжо зноў прызвалі, таму што некалі прызывалі, да. І вот калі такой яснай структуры няма, тады цяжкаватенькая, тады збіваешся, да, вот той, хто вядзе молитву, может збіваць так іншых людзей, да, таму што ты ўжо ўваходзіш у праслаўленне, тут раптам раз, зноў нехто прызывае, зноў нехто там каецца, просіць, да, ўжо праслаўленне пашло. Як па мне, самая простая – это трымацца вот этих вот трох схемаў. Я асабіста так заўсёды прызываю Святога Духа, молюся просьбы таму, што это вінаграднік, это ўсё-таки молитва заступніцтва, нейкая тэма гучыць, то мне заўсёды хочацца за людзей памаліцца, паводле той просьбы, которая гучала. Таму ўсё-таки это просьба гучыць, але просьбы, в прынцыпе, просьбы ўжо не патрэбныя на молитве праслаўлення. Па сутнасці. По ідэі, толькі што на вінаградніку, так вот, таму што это ўсё-таки праслаўлення з малітвай хадатайства ў перамешку, таму просьбы там будуць. А так прызвалі Святога Духа, і просто пакланенне, нават без просьбаў. Да. Памятаю такі трошку смешна-нясмешны эпізод падчас школы евангелізацыі, калі былі яшчэ з Украіны ў свой час даўно прыязджалі аніматары, і калі я тады ў Мінску мы праводзілі гэтую школу, і я так доўга прызываў Святога Духа, як мог там, і адна песня, і другая, і трэця, зноў прызываю. І адзін з аніматараў з Украіны, калі памятаеш, Алёна такая была з Кіева, я прызываю ўжо хіба што там 20 хвілін і чую збоку, як нехта гаворыць: я тут.
Я па сённяшні дзень не ведаю, ці яна так пажартавала, ці Дух Святы праз яе яна вадзімая Духам Божым, тая жанчына, да, і ці Дух Святы праз яе вот так вот сказаў ёй, падыдзі яму скажы, што ты мяне ўжо паклікаў і досыць. Не надо тут на сілу мяне клікаць ўжо паўгадзіны. Ну вот той, хто вядзе малітву, ён ўсё-такі нейкую структуру сабе ў галаве павінен это ўкласці. У мяне яна такая, як правіла, што прызыванне, трошку просьбаў і пасля праслаўлення, альбо адразу праслаўлення пасля прызывання. Дзякуй. Хацелася б мне трошку даць азначэнне. Вы упамянулі вінаграднік для людзей, якія не былі ніколі не чулі пра вінаграднік. Што такое сустрэча вінаграднік, на якія вы вядзеце, як яны выглядаюць, што ёсць такія сустрэчы? Проста вы упамінаеце вінаграднік, і ніхто не разумее, што за вінаграднік. Малітоўная сустрэча ў Воршы, которые ўжо не ведаю сколькі, гадоў 15, напэўна, адбываюцца. Вось, і ў прынцыпе, як я толькі прыйшоў у Воршу служыць 2009 год, і тады мы яшчэ спарадычна рабілі розныя сустрэчы, которые не былі вінаграднікам, просто якраз такі малітва праслаўлення ці там нейкія іншыя. Вось, пачыналі людзі прыязджаць, і быў момант, калі у мяне такое вось натхненне прыйшло, што гэтым сустрэчам трэба даць назву. Нават памятаю, дзе я стаяў на якім светафоры, якую краму ішоў, што хацеў купіць, і тады вот прыйшло мне такое натхненне, да, што павінна быць назва. Чаму вінаграднік? Таму што у біблійным разуменні вінаграднік гэта такая сельскагаспадарчая структура. Гэта не проста куст. Гэта забор, агароджа, гэта людзі, которые працуюць, нехта там вартаўнік, нехта нечым займаецца, там сок выдаўліваюць, да, там недзе захоўваюць это ўсё, это цэлы комплекс, да, вот, і ў гэтым вінаградніку кожны спаўняе сваю ролю. І чаму мне вот нейк так натхненне ты прыйшло вінаграднік назваць, таму што я бачу, што людзі розныя прыязджаюць. Што мне б там хацелася, каб былі толькі маладыя там, да, на пачатку, да, глядзіш там, такія маладыя пастарэй прыехалі, да, і нехта там ужо з вопытам малітвы праслаўлення, нехта ўвогуле там першы раз усё это бачыць. І бачыць абсалютна розных людзей, вот я зразумеў, што это ўсё адно вот як кожнаму месца, да, на этом праваслаўныя там прыязджалі, часам пратэстанты нехта паяўляўся, да, і што вот кожнаму месца на такой сустрэчы. Такая ідэя прыйшла, вінаграднік. Вось, і можа трошку папярэднічала этой назве, што я даў гэтым сустрэчам. Это вельмі простая сустрэча, это аднаднёвыя сустрэчы, 2 канферэнцыі, раніцай малітва, там магчымасць споведзі, малітва заступніцтва, імша, вечара малітва праслаўлення. Это такая, загружаны такі дзень. Вось, але перш чым мне яшчэ гэта ідэя прыйшла назваць этой сустрэчы вінаграднікам, я пачуў, слухаў хрысціянскі канал адзін і пачуў каментар да прытчы з Евангелія ад Яна пра вінаградную лазу. І мяне яна так кранулася, тады яшчэ не думаў, што вот будзе вінаграднік такі, але это неяк так трошку супала, што я так усё так вельмі падрабязна, тады памятаю, усё перапісаў. Вось, і неяк так выйшла. Дзякуй вялікі, я таксама шмат разоў была на гэтых сустрэчах на вінаградніку. Хацела б расказаць маленькае сведчанне пра самы першы вінаграднік. Тады я дапамагала служыць музыкай, грала і спявала. І памятаю, першы вінаграднік быў прысвечаны Божай любові. Калі яшчэ быў рамонт у асноўнай зале ў касцёле, яшчэ мы былі ў такім пакойчыку, дзе проста стаяў алтар, крэслы, і там ужо маліліся, гаварылі канферэнцыі. І калі служыш музычна, часам нешта ўпускаеш.
насамрэч так ёсць, бо ты заўсёды перажываеш, якія спевы, як там кантакт з усімі музыкамі, акорды, які наступны спеў, слайды, уключылі, не ўключылі, а гітара расстроена, альбо там не той рытм, альбо забыў пачатак, як уступаць. Гэта заўсёды шмат думак, якія замінаюць табе сканцэнтравацца на малітве. Это так заўсёды ёсць. Это трэба вялікі высілак, каб настроіцца і маліцца менавіта музыкай. І я памятаю нешта, і так я перажывала і не слухала ваша канферэнцыя, потому што я думала, якія спевы, а як там усё будзе. І памятаю, што калі я ехала назад, яшчэ тады мы заставаліся на ноч, то зараз ужо мы прыязджаем машынамі і назад на Мінск едзем, а раней заставаліся на ноч. І я памятаю, мне такая досада была ў сэрцы, і чаму я так і не поняла, што ж такое любоў Божая? Там 2 гадзіны канферэнцыі і малітва, а я неяк не адчула, як это хацелася мне адчуць на сабе, што якая яна любоў Божая. Памятаю, што я ехала ў электрычцы адна, это ўжо пасля нядзельнай мшы ў Воршы, ехала ў электрычцы і ўключыла ў навушніках праз тэлефон такі спеў, вядома, на Беларусі, блізка ты, а я шукаю духа твайго. І калі мне спеў нейкі падабаецца, ёсць такая прывычка, што я слухаю яго шмат разоў, адзін той жа спеў, уключаю на паўтор. І памятаю, слухаю, і пачынае мяне, ну не то, што трэсці, ну калаціць так. Я пачынаю слёзы, соплі, такая адчуваю, я еду, і проста ў гэты момант я рэальна адчуваю любоў Божую. Я 4 гадзіны, пакуль я ехала, я слухала гэты спеў. Блізка ты, а я шукаю духа твайго. Я гэты, тое перажыванне, я памятаю да гэтага часу. І распавядаю пра ты з такім комам у горле, таму што это было такое моцнае, як бы моцны досвед такого жывого Бога. Ён прыйшоў не на вінаградніку, не падчас служэння, а калі я ехала ў электрычцы. І памятаю, і такія класныя словы, я гэты спеў палюбіла да канца жыцця, і я яго гатовы граць на кожнай малітве праслаўлення. Яго зараз заспяваем. Я думаю, это стала нейкім нават такім, як бы, не гімнам, але вывадам, што я заўсёды шукаю цябе, Господі, а ты заўсёды блізка. І ты наноў і наноў мяне адкрываеш і даеш сваю любоў, і абнаўляеш мяне, і наноў прыходзіш, калі цябе шукаю. Заспяваем гэты спеў. Калі ласка. Близко ты, а я шукаю духа твайго. Чую лёгкі стук у двері серця майго. У ветрі тихі сидиш. Ты зразумець мне даеш, што як дождь цёплы твоя любоў для мяне запаліў ты зор мільён. Я адкрыў цябе наноў, твой безмежна добры Дух Святы да мяне прыйшоў, як дождь цёплы твоя любоў для мяне запаліў ты зор мільён. Я адкрыў цябе наноў, твой безмежна добры Дух Святы да мяне прыйшоў. Я ўпэўнена, што ў вас таксама ёсць шмат сведчанняў пра розныя спевы. Вы таксама мелі служэнні, калі былі ў Оршы, вы шмат разоў пра гэта распавядалі ў турме, і што там таксама вы бралі гітару і спявалі. Было дело.
Я памятаю ваше сведчанне пра спеў воды не затопят. Не, распавядзіце нам яшчэ раз для тых, хто не чуў, калі ласка. Воды не затопят. Это, як это было? Выйшла, што я трапіў на з'езд, найперш здалёку трошку гляжу, выйшаў, што я трапіў на з'езд байкераў. Сам не ведаю, чаму я тады палез. Не моя аўдыторыя, не маё месца, як бы, ну, але так атрымалася. І з нейкім там мы трошку тогда ўжо з такім рокерам, байкерам гаварылі. Там, канешне, маладняк вакол яго сабраўся, там такі мужик ужо ў гадах. Но ён расказвае сваю філасофію жыцця. І кажа там, што мяне няма ні жонкі, ні сям'і, я вот там воўк, адзінокі, там ветер, дорога, байк такі, ну, все романтика, тут все сразу растаяли. Ось, і ён кажа, ніякіх обязательств, короче, вот так вот, живі для сябе. Сёння одна жанчына, завтра другая, там, можа, дзеці недзе ёсць, кажа, я свабодны. Я так слухаў яго, так мне прыкра стала, плюнуў я на этих байкераў, сразу пайшоў да хаты. Пастаяў, паслухаў яго, пагаварыў, зразумеў, што нечым мне тут лавіць. Ішоў па дарозе і думаў, вот што можна сказаць такім людзям? Вот сам сабе задаваў пытанне, што я магу яму сказаць, калі ён проста не мае веры. Вот я разумеў, насколькі это важна, калі Гасподь пачынае даваць веру. Калі людзі хоць трошку ў гэтым напрамку глядзяць, ну што мне яму даказваць? Што неправільна жыве, што яго філасофія утопія. І памятаю, вот так вот разважаў, і паралельна прыйшло другое пытанне. Вот ты ходзіш у турму столькі гадоў. Кажа, что меняется там? Вот тут байкер не меняется, а зэки твои меняются. Вот год за годом, да, ты их бачишь такие самые. Да, и что меняется? Я помню, нечто так расстроился. И ходил таки, это в субботу было, ходил целую субботу, думал, боже, что мне зрабіць з этим усім? Вот, и мне ясно приходит разумение, что коли Бог не даст им досведчить любви Божией, то ничего не будет. Да, что вот хоть ты там трэсни, да, ты спявай, молися, рассказывай, ничего не будет, пока Бог вот не явит такую милость. И у меня узник такой грандиозный план. Я ходил с гитарой, як умел, так спевал. Ну, музыкантов там не было, один был музыкант, такий ничего, хлопец. Ось, а так не было, поэтому я там был самая зорка, что на гитаре спевал. Ось, я выбрал себе песню, якую выбрал, такую выбрал, про любовь Божию, забылся нават я, как называла я? Вода не затопит. Да, вода не затопит, да. Я выбрал эту песню, и сам так домовились мы с Господом, что, Господи, давай так, я буду ее спевать, а ты вот что можешь, то и зраби, да, вот, каб яны досведчили любви Божией, я без понятия як это, у меня нема никаких ресурсов. Вот, я не ведаю, як расповедать про любовь Божию, уже тема не моя, таки вот зраби что-нибудь. Ну і я прыйшоў такі з гэтым грандіозным планам, тады мы ў клубе сустракаліся, даволі шмат тады яшчэ людзей, так нейкая 20-25 чалавек збіралася. Ось, і я стаў, закрыў вочы, взяў гітару, стаў спяваць. Вот, і, ну, з гэтай інтэнцыяй такой, у мяне такая дамова з Господам была. Нічога я не чакаў, ну, але тым не менш я так яго прасіў. Я эту песню не скончыў спяваць, таму што адзін з зэкаў расплакаўся. Ён стаў рыдаць, і он так вот дословно майже рухнув на лавку, яго ўсяго трасло. Вот, все затихли, я затих, тишиня такая. И он после поднялся и сказал такую фразу: «Братья, никогда я еще не чувствовал, как Господь меня любит». Вот. А я никому ж не сказал, да, что я за это вот молился, да, что мне вот важно это было. И это таки человек был, который... Ну, я Господу быў удзячны, што ён ходзіць, таму што ён, ну, не назавеш яго блатным па гэтых катэгорыях турэмных, ну, але ў гэтым напрамку. Ён пастаянна быў у нейкіх адзіночных камерах, яго вечна ізаліравалі ад усіх астальных, ён такі вечна ў канфліктах быў з зэкамі, з міліцыяй, ну, такі, ну, характарны такі, вось, ну, па-свойму крымінальны чалавек. І я Господу быў удзячны, што ён ходзіць, таму што ён, ну, як бы, у турме розныя катэгорыі людзей, і заўсёды много такіх ныцікаў было, іх называў. Вот яны пастаянна прыставалі: прынясіце то, прынясіце сё. А это ж рэжым, ты не можаш насіць там свае правілы такія, да. Ты не ведаеш, як ад іх адчапіцца. Я памятаю, калі чарговы раз мяне абляпілі так вот, як осы,
мёд обляпили так вот, кожнаму нешта надо. Я стою, думаю, боже, ну як ад іх адлезці, адчапіцца. І вот этот человек падымаецца, тады яшчэ раней, і фраза такая, и отвалили от него все. И ну все так раз рассосаліся, да. Я тады кажу, Господи, дзякуй табе Богу, да, дзякуй табе, Господи, за блатных, да, что вот ёсць гэтая катэгорыя, часам яна карысная. Ну и вот этот человек, да, а мы ж ну, ходили с концертом таксама на розныя зоны, да, нам много раз сказали, зэкі не плачуць, зэкі не хлопаюць, ну, то прыніжэнне, то статус можаш згубіць такі, да, перад іншымі зэкамі. Ну и для меня вот вся эта картина, вот, и эта песня, и моя домова с Богом, да, и это человека, который сидел за забойство, и вот и то, что он с блатных был, да, вот вся эта картина, конечно, ну, показала, ну да, такая пригожая история славы Божией. Ну, не густо таких историй была, но такая вот, ну, одна з ярких, да. Я ще одну думку, такую другое сведчанне ще скажу, вот, пакуль ты спевала эту песню, нешта мне узгадалася, что ввогуле молитва прославления, сама логика молитвы прославления, вот, ну, нават не ў сэнсе, ну, не до конца спеву, як стылю молитвы, але вот сама логика поклонения Богу дзеля поклонения, да, вот такая больш широкая логика, ну, гэта молитва веры, тому что это трэба стаць перад Богом і зразумець, да, што, ну, што ён чуе, не абавязкова мне ныць перад ім, не абавязкова мяне закідваць вот пастаянна яго просьбамі, таму што ён чуе. Да, вот як Христос кажа, да, што перш чым вы папросіце, Отец ведае. Ну, для гэтага трэба праявіць веру. Да, это не просто эмоцыі, которые зашкальваюць, і ты вот хочаш ныць перад Богом, як дрэнна, як табе трэба памагаць, але вот стаць верай, ну, что Бог чуе, и просто пачаць яму пакланяцца насуперак усяму. На гэтую тэму вельмі, это один з моих любимых тэкстаў на тэму молитвы праслаўлення, это кніга Авакума. Я стараюся частенька ее в молитве уживать. Есть песня на русской мове, не Хилсон, а Виньярд украинский спевал в свой час. Вось. Даже если не будет овец в загоне и виноград не даст своего плода, все равно я буду славить. Я буду поклоняться Господу. То есть не за нечто, что бы там ни было. Вот як Йов. Овечки подохли, як кажа Библия, там, да, там сам прокаженный, руина полная, да, а он не сгрошил, кажа Библия, а он прославил Господа. И, конечно, вот эта вот схема, это молитва веры, да. И в духовном мире яна мае огромную силу, вот этой вот схемы. Я памятаю такі эпизод, калі даўненька одна классная дзяўчына, такая, ну, приехала на размовы, на молитвы, веруючая, ну, ты там ведаешь, Алина, не буду казаць хто, вось, приехала и ну, за ёй там нейкія гісторыі хадзілі ўсё адно як вораг души чалавечай, духі, там ці д'яблы яе так, ну, пераследавалі па-свойму. Не ідзе размова пра пантанне, ну, пра нейкія такія вось атакі. Яна мне там рассказывала, як ёй цяжка з рознымі гісторыямі спраўляцца. І ў той момант, калі яна рассказывала, это было ў нашым кляштары, у Воршы, святло, пух, пагасла в один момант, і па ўсіх вокнах скрып пашоў. У меня была надея, что гэта электрики зараза виноватая. Я рванул щитовую, и калі убачыў, что все рубильники на месцы, наступное рванул я ў окно, поглядел, думаю, можа вулицу вырубила, там, да, ўсю погляжу, світанак наш гарыць, всюды свет гарыць, няма толькі тут. И по ўсёй хаце, по кляштару, дзе капліца знаходзіцца, найсвяцейшы сакрамент, вот просто такі, як, ну, короче, тут их много, да, вот так вот, и шорох таки пайшоў, и все. Мы полетели в каплицу нашу, кляштары молиться, у сэнсе молиться. Я в угол загнался, слово себе выдусить не могу, страшно, жуть, у мой дом, это вот такое вот дело. И, ну, мы просто говорили, мы нават не молились, это не опантание было ніякое, вот все. И она мне кажет такую фразу: «Отец, надо Господа славить». Я таки, да ладно славить. Тут, ну, як бы все варианты, акрамя того, як славить. Я вот, Господи, спаси и сохрани, Господи, помилуй, Господи, дай выжить, что робить, ратуй, вот, ну, не славить.
І як толькі я прыняў рашэнне вот у сваіх усіх страхах забітыя, выдусіць сябе слова не мог, да, ад жаху. Вось, як толькі прыняў рашэнне, што трэба славіць, я не сказаў яшчэ ні аднаго слова. Я толькі адкрыў рот, свет тут жа ўключыўся, і ўсё сціхла. Ну, вот это вот про то, что это, ну, там молитва веры. Это трэба было вот насуперак сябе, перайсці праз сябе и отдать Богу славу. Вот принять это рашэнне, вось, ну да, это молитва веры. Ну, просто такие темы не решаются. Недельку я там у хаце не спал, конечно, да, ну, але там уже поехал там до другого ксенза тогда, жил у яго там короткий час. И он мне только сказал, ничего не рассказывай, не хочу знать ничего. Такие истории. И узгадал, учора, дословно учора, отец Ілля, мой собрат, расповедал, тут уже поблытую, конечно, все факты, расповедал такі, не раз уже чуў, это сведчанне аднаго з вельмі вядомых нейкіх былых сатаністаў, ён у іхнай структуры ў Амерыке, так разумею, што ён быў, ну, типа ў кавычках іхны святар, там тоже свая такая структура. Вось. Яны павінны былі праклінаць ці нейкі горад у гэтых рытуалах чорнай магіі, ці нейкую тэрыторыю. Вось, яны сабраліся, павінны былі рытуалы гэтыя зрабіць, яны не маглі гэта зрабіць. І аказалася, што там ішло праслаўленне, которое правадзіў Нікі Круз. Это адзін з такіх быўшых бандитаў, вельмі вядомы, который перажыў пакаянне падчас служэння такого пастора Дэвіда Вілкерсона. Это вельмі класная такая вядомая гісторыя для амерыканцаў. Ось это ёсць «Беги, малыш, беги», это аўтабіяграфія Нікі Круза, и «Крест и нож», это фильм таки, поэтому был сняты. И вот этот Нікі Круз, этот былый лидер банды Mau Maus, который перажыў пакаянне этой пуэрториканской банды, и он тогда вёў праслаўленне, и яны нічога не маглі зрабіць. Да, ўсё адно як пад куполом была эта тэрыторыя. Ну так сведчыў этот былы сатаніст, он сам пасля перажыў пакаянне. Ну, это так, в двух словах з таго, што распавядаў отец Ілля. Калі што, ўсе прэтэнзіі да яго, калі не так, што там пачуў. Не зразумеў. Ну, это про тое, што молитва праслаўлення – это молитва сілы, это молитва веры. Ну, і напісана, што анёлы ў небе увесь час праслаўляюць Бога. Да. Займаюцца праслаўленнем. Хорошую тэму мы пра спакусы зачапілі. У нас перадача музычная, і я б ўжо бліжэй да канца перадачы вельмі б хацела закрануць тэму ачышчэння сэрца, ачышчэння інтэнцый. Усё роўна падчас служэння прыходзяць розныя спакусы. І гэта зайздрасць, і гэта амбіцыі. І зусім нядаўна быў тэкст у чытаннях на штодня, як Бог прыняў ахвяру Авеля, а не прыняў Каіна. І Каін узлаваўся моцна і забіў свайго брата. І вось як не быць Каінам, як быць Авелем, як ўсё роўна ты праходзіш гэты путь, ўсё роўна гэтыя спакусы прыходзяць. Это адназначна не бывае так, што няма ні амбіцый, ні зайздрасці. Як з гэтым быць музыкантам, якія спяваюць падчас малітвы праслаўлення, якія проста служаць у касцёле, таксама спевай, музыкай. Як з гэтым радзіць? Ну, не специалист я в этой теме, но мне падаецца, просто трэба перахварэць это дело. Просто трэба перахварэць амбіцыознасць. Ну, кожны по-свойму там неяк перажывае, але сапраўды то, што кажа, это абсалютна не новае. Это зорная хвароба музыкантаў, касцёльных і розных. Это там, хіба што любы, хто ўжо там 5 блатных акордаў пазнаў, там ужо марыць пра нешта вялікае. Вось, ну, я з гэтым сустракаўся вельмі шмат, да, вельмі шмат. Это і тэма арганістаў, да, і канкурэнцыя паміж арганістамі, там, і сярод розных музыкантаў, асабліва моладзь, да. То есть, як правіла, хто музыкант, это моладзь, это людзям, которым трэба часенька недзе там сябе паказаць, рэалізаваць, там, выглядаць неяк там. Ну, і это ўвогуле, хіба што нават з майго вопыту, нават рэдкасць, калі моладзевыя гурты вось праз гэтыя зорную амбіцыознасць не праходзяць. Яе трэба перахварэць, да. Ну, і як з любым грахом, па меры таго, як ён паяўляецца, ты каешся, змагаешся, кантраліруеш сябе, я думаю, другога шляху няма. У мяне няма такіх рэцэптаў,
як зрабіць, каб музыканты не мелі вось этой вось амбіцыознасці такой. Як правіла, нехто ў меншай ступені, нехто ў большай, але ну, недзе так вот это, ну, недзе там это пробіваецца. І я насколькі мог там, да, і зрэшты, і вам, калі служылі, і на розных малітвах праслаўлення я наколькі мог звяртаў увагу, каб, напрыклад, каб асцярожна быць сола. Вось, сольнымі момантамі, да, калі, напрыклад, на галасы людзі спяваюць. Таму што даць канцэрт — это адно. Вот, людзі паслухалі, ну, это рэальна класна. Але калі вядзецца малітва праслаўлення, это хацелася б, да, каб людзі ўключаліся, каб яны разам, да, а сола, это ж калі нехта можа заспяваць там сваім там тэнарам, сапрана, яшчэ там нечым, да, нейкім альтам, да, это ж, ну, это класная рэч, а трэба заспяваць усім, калі ты хочаш народ увесці у малітву. І, ну, вот я такую методыку, як правіла, я стараўся вот эти вот сольныя моманты, ці это другія галасы, которые так пачыналі дамінаваць, а это не асноўныя галасы, насколькі мог, стараўся ў свой час так трошку гасіць. То есть спявайце другім і трэцім і чацвёртым голасам, але так, каб ён не перабіваў асноўную партыю, каб людзі не збіваліся з малітвы. Да. Ну, да, это зорная хвароба, яна такая трошку, ну, трэба перахварэць. Трэба перахварэць. Як нам, ксяндзам, таксама зайздрасць трэба многім перахварэць, амбіцыознасць трэба перахварэць, і тое, калі ты думаеш, што ты ўсё ведаеш, на ўсе пытанні маеш адказу, ну, так і музыкантам, музыкам сваё трэба перахварэць. Нядаўна пачуў, пакуль што яшчэ пад уражаннем гэтай фразы, у Карля Юнга, аднаго з кітоў, здаецца, Карл яго завуць, магу памыляцца, аднаго з кітоў псіхааналізы. Вось, і у яго была такая фраза, што людзі могуць сур'ёз выбраць Бога пасля 30 гадоў. Да 30 ўсё это павярхоўнае. Не факт, што з гэтым згаджаюся, не. Вось, і не факт, што это правільна, да. Але, ну, нешта ў гэтым ёсць, да. Вот этот вот такія вось, я не ведаю, там амбіцыознасць маладняка трэба перажыць, да. По-другому это неяк так не магу нават назваць. Таму што ты фармуешся як асоба, да, ты до конца не ведаеш, хто ты яшчэ такі, ты граеш на публіку, табе яшчэ хочацца зрабіць уражанне на іншых. Калі ты ўжо сфармаваны як асоба, такі вот унутрана дарослы, ты ўжо не граеш на публіку. Ты максімальна, вот як дарослы, это унутрана дарослы чалавек, ты максімальна робіш сваё. Ты нікому не даказваеш, ты нікому не тлумачышся, ты робіш сваё. Я памятаю, сорі, што другая трошку тэма, но але раз ўжо про турму гаварылі, памятаю, мяне здзіўляла, это, правда, старыя трошку тэмы, такія турэмна, ну, з калоніі, здзіўляла, калі я сустракаў людзей, которые сядзелі на асобам рэжыме, ну, ў свой час, яшчэ, можа, у савецкія часы, ў глыбокім, дзе сядзелі так званыя паласацікі, нават здымкі бачыў, у паласатых робах такіх, то людзі асабліва небяспечныя, з вялікімі сракамі, там, ці это былі ОГП арганізованыя злачынцы, это крымінальныя банды, ці это былі такія проста людзі злосныя. Ось, і, ну, і там людзі сядзелі з сракамі там, па 10, 15, па 20 гадоў. То есть такі рэжым вельмі жорсткі. Ну і, канешне, ты чуеш асобы рэжым, адразу становіцца неяк аж не па сабе, і так страшна ў калоніі, а асобы рэжым, здаецца, то ўвогуле капут усяму. І мяне здзіўляла, калі я чуў, як людзі, которые сядзелі на асобам рэжыме яшчэ савецкіх часоў, яны казалі, там прасцей жыць, чым на звычайных калоніях. Чаму? Таму што там усе дарослыя. Там людзі, которые многія ўжо на свабоду не выйдуць. Ім не трэба пальцы гнуць, ім не трэба нікога нічога даказваць, яны ўжо не любяць пантавацца. Ім вот хочацца проста спакойна дажыць. Вот мужыкі хочуць спакойна дажыць. А там, дзе ў калоніях заходзіць маладняк, ім хочацца вот так вот паказаць, што яны нешта тут вартыя. Кажуць, з імі вельмі цяжка, бо яны ўсім зэкам нервы паднімуць, міліцыі нервы паднімуць. А на сваім рэжыме міліцыя сваё робіць, зэкі сваё. Кажуць, адзін аднаму не перашкаджаюць, проста жывуць. Для мяне это такі быў парадокс, да, але я разумеў, да, што нешта такое ёсць. Да, што вот у нейкім моманце, калі ты ўжо становішся дарослым чалавекам, табе ўжо не хочацца ў такія гульні гуляцца. Ты проста робіш сваё. Ну і нехта і на старасць да гэтага не дойдзе.
Цікава, учора я рыхтавалася да перадачы, чытала, што музыканты ў храме служылі з роду левітаў, і быў узрост ад 30 до 50 гадоў. Но менавіта маглі служыць толькі пасля 30. Цікава, і да гэтага павінна было быць 5 гадоў адукацыі музычнай і займацца толькі музыкай. Гэта было цікава на мяне. Класны тэкст на гэтую тэму. Я яго калісьці сабе раздрукавала і наклеіла ў спеўнік з кнігі мудрасці Сіраха, 2 раздзел. Сыне, калі збіраешся служыць пану, падрыхтуй сваю душу да выпрабавання. Зрабі шчырым сэрца сваё і будь трывалы. Не губляй раўнавагі ў час нядолі, прыхіліся да пана і не адступайся, каб узвялічаным быць напрыканцы сваіх дзён. Прымай усё, што цябе спасцігае, а ў зменлівы час прыніжэння твайго будь цярплівы, бо золата выпрабоўваюць у агні, а людзей, прыемных панаў, у гарнілі прыніжэння. І далей. Хорошы тэкст пра тое, што спакусы не могуць абмінуць, але зрабі цвёрдым сваё сэрца і ідзі гэтым шляхам. Апошняе пытанне, якое хачу задаць. Давай. Хачу задаць, як гэта маліцца спевам. Вось я, як калі служу на малітве праслаўлення, часам проста спяваю, і як быццам бы гэта служэнне на малітве праслаўлення, а ёсць, калі ты проста непасрэдна молішся гэтым спевам. Вось ці можаце вы патлумачыць розніцу? І як спяваць, калі словы не заўсёды адпавядаюць твайму ўнутранаму стану? Я, дарэчы, яшчэ хвілінку узгадала, калі ехала на перадачу, што мы так, калі спяваем, мы аб'ядноўваем, напрыклад, там на імшы альбо на нейкай малітве, спевам аб'ядноўваецца ўвесь касцёл, як бы моліцца Богу. Я думаю, мы такія рэзкія словы гаворым, напрыклад, у той же самай барцы. Я пакіну свой на беразе човен, усё пакіну і пайду за табой. Я думаю, і ўвесь касцёл так моцна спявае. А гэта такія моцныя словы, што это... Я вот не магу сказаць пра сябе, што я ўсё гатова пакінуць і пайсці, як это зрабіў Пётр. Да, са сваім братам Андрэем, Якуб, Ян. Альбо таксама, як вядомы спеў «Праслаўляю з верай, Божа мой, цябе», як Тамаш Няверны, я не шукаю ран, я ўжо упэўнены на 100%. Ну, это, мне здаецца, трошку гэта не адпавядае сапраўднасці, у тым сэнсе, што мы хочам, каб так было, але не упэўнена, што ўсе гатовыя падпісацца пад гэтымі словамі. Альбо ёсць такая песня, частенька традыцыйная, ва ўсякім разе, там у нас у ваколіцах Росіцца, у нашых парафіях, там маленькіх спяваюць. Страціць гатовы ўсё, што я маю. Усе так дружна спяваюць. Мае бабулькі, которые моляцца, просяць Бога аб здароўі, аб многа чым, да, і адначасна спяваць страціць гатовы ўсё, што я маю. Якраз. Так і я такая, я таксама спяваю такія моцныя словы, але я не магу сказаць, што я раўно слова з гэтага спева. Як увогуле, як маліцца спевам? Калі гэта не проста спяваецца спеў, а як маліцца. Гэта павінен быць нейкі настрой, думкі, сэрца, жадання. Як? Цяжка, канешне, ўсім, напэўна, на малітве праслаўлення дагадзіць. Да, улічваючы, як там той самы вінаграднік, да, як Ноеў каўчэг, всей твари па паре, разныя людзі, разнага ўзросту, разны вопыт духоўны, да, і цяпер вот кожнаму як бы дагадзіць, да, ну это нереальна. Але я думаю, што больш важна хаця бы тыя, хто вядзе, каб яны самі за сябе неслі адказнасць. То есть это нейкі, ну, твой стан, такі твой вот асабісты, да, калі ты не можаш это... І вот для мяне важна, ці я, калі спяваючы эту песню, ці я гатова пад ёй падпісацца. Вельмі часта зводіць, конечно, мелагучнасць. Мы спяваем тыя песні, я ў свой час просто, ну, школьныя годы, я быў фанат Агата Крісці. Так любіў это. Усе пацаны дваровыя спявалі Агата Крісці. Пакуль я ўрэшце не прыслухаўся, пра што яны спяваюць. Я там знайшоў толькі адну песню, дзе не гучыць матыў сатаны і пекла. То есть там наркота, чарната, д'явальшчына такая, а мелодыя класныя, да, это цапляе, да, вот такое вот.
і гэтых і часта з нашымі песнямі, да, то есть мы іх спяваем, бо нам яны альбо падабаецца, альбо прывыкшы, альбо просто не думаем так, праз нейкую тупасць такую, просто спяваем і ўсё. Вось, але для мяне больш важна, калі ты молішся спевам, это тады, калі ты гатовы пад ім падпісацца, пад гэтымі словамі, да. Хаця бы той, хто вядзе малітву праслаўлення. Калі не можаш падпісацца, тады надо... Это такая адказнасць. Да. Только там такія словы моцныя, я тут не заўсёды гатовы падпісацца. Значит, надо... Можа, хоць хто-небудзь з людзей гатоў. Значит, трэба па ідэі тады пашукаць другую песню. Каб хаця бы... Под другого музыканта, да, который заспевает эту песню, ці не будет думать, про что он спевает, да, каб хотя бы спрыгнуть с этого момента. Но по идее так, да, по идее так. До речі, я часам бачыў такія, теперь менш, можа, гляжу там молитву праслаўлення тых самых пратэстантаў, там, амерыканцаў і так далее. Але часам бачыў такія рэчы, калі, напрыклад, такія, хто ўжо там десяткамі гадоў служэння, пакланення вот, в пратэстантскіх церквах, калі людзі спяваюць словы, не песні спяваюць, а ён пачынае непасрэдна звяртацца да Бога, да, это даволі даўгія тэксты. Я там слаба ведаючы ангельскую мову, то разумею, што ён зараз сачыняе іх, да. Вот, і ён просто там клавішы сабе, гітарка сабе, астатнія падключаюцца, настаяць там гадзінку, паўтары-дзве, і вот, так вот моляцца. Я бачыў такія рэчы, калі музыканты і прароцтва так атрымлівалі, наспявалі гэтае прароцтва такім самым чынам. Да, вот он, здаецца, Мэтт Гілбан такі, вот, вядома, што ён так часам маюць такія, вот, падчас малітвы яму слова Гасподь дае, і ён пачынае яго спяваць. Да. Ты несеш адказнасць за это, да, вот. Ты гаворыш яму это непасрэдна. Да, неяк нават страшна ад гэтай адказнасці. Я памятаю, што калі першыя нейкія малітвы, я вас пытала: «Отец, якія павінны быць спевы?» Заўсёды казалі: «Толькі шчыра, толькі вось шчыра». Ніякіх больш пажаданняў не было ў вас. Я памятаю, што толькі не фальшыв, не ў сэнсе, што там не пападаю ноты, а ў тым сэнсе, што каб это не было нейкая фальш сэрца. Я думаю, учора узгадваю, там такая размова там была у мяне з моладдзю, адзін матыў узнік, вот, што это не так проста, да, што вот, быць сабой, быць праўдзівым, і асабліва калі ты працуеш з групай, да, ты вот розныя людзі, ты молішся з імі, ты для іх спяваеш, да, і вот, быць сабой. І да, тэма непростая, і я адказаў, што для мяне важна шукаць хаця бы астраўкі праўды. Не тое, што вот глобальна быць праўдзівай, але хаця бы хоць нешта праўдзівае пад нагой, каб вот не здрадзіць самому сабе, каб хоць трошку быць сабой. Там ужо глобальна на 100%, это, конечно, можа не так проста. Я памятаю, як вы казалі, што адразу згадваецца мне спеў «Я пайду за табой, куда бы ты не павёл меня», і яшчэ спеў «Позови, я услышу», 100% услышу. Я памятаю, як вы казалі, а я люблю гэта спевы, сапраўды люблю спяваць. І спяваю, хоць словы не на 100% адпавядаюць майму сэрцу, але як бы спяваючы, што я хачу падпісацца пад гэтымі словамі. Не значыцца, што я зараз падпісваюся, это я. Але я б вельмі хацела, каб так было. Каб так было, каб ты паклікаў, я змагла пайсці. Класная, шикарная логіка. Это падобна, як я некалі, і цяпер, і некалі не мог сказаць Богу, што я яго люблю. Вот просто сказаць, так вот, сэрца, вот, руку на сэрца, да, што я цябе люблю. Я знайшоў у Андре Люфа, это быў такі абат трапістаў, вельмі суровы ордэн, монахі, адшэльнікі, да, такі ў свой час, там 50-е годы, это быў такі папулярны настаўнік жыцця духоўнага, хоць закрыта манастыра, і ў сваёй кнізе «Благадаць можа больш», там па-руску, па-беларуску няма, канешне, яе. Вось, ён напісаў такія словы: «Будзьма шчырыя, не кажыце Богу, што вы яго любіце, скажыце, што вы прабуеце гэта рабіць». Я сразу: «Люф, ты мой красавец, просто я абажаю цябе, да, то есть я Богу казаў, што Бог, я прабую цябе любіць, хаця бы гэта зраблю, хаця бы паспрабую». Да, это нейкая форма, астравок праўдзівасці.
Так это вы меня научили, это не я придумала. Астравок правдзівасці, да. І апошняе пытанне, уже сапраўды, бо мы ўжо сканчваем. Ці ёсць такая тэндэнцыя, што беларусам лягчэй прасіць, клянчыць, жаліцца на жыццё, чым проста праслаўляць і праслаўляць як бы радасна. Просто вот як яны ўмеюць, голасна, гучна. Ці ёсць такая, ці я выдумляю гэта? Ну, якая наша самая любимая песня народная? Вот калі беларусы сустракаюцца... Купалінка. Конечно. Нудная, да? В сэнсе, Конечно. што... Конечно. Только я больше люблю мелагучные. Да, такое вот все такое. Ратуйте нас, да, мы бедные, несчастные. Это не что, ну, нехто кажа, что, конечно, история это показала, что это вот, что это войны, что это вечно, там то одни войски уздовж папярок проходили праз эту Беларусь, там, да, и что вот, ну, так вот лёсы складывались. Доля правды в этом есть и одночасно не, потому что все-таки это некий менталитет, вот это вот ныццё такое, да, это все-таки, это то, что треба змагацца з гэтым, бароць сябе. Вот я некалі ў сваім жыцці сказаў сам сабе, перастань па сабе ныць. По идее, это этап духовный, это рост, калі ты сабе павінен сказаць, не распускай соплі. То есть, ну, той, хто гэта не скажа, калі это вот, ну, а это реально у нас в поколеннях такое ёсць, да. Я памятаю, калі там нават нехта там з маіх блізкіх, там 40 гадоў не стала, і ён стаў ныць, вспоминаць, як добра было некалі, там, да, як дзяды старыя, вот, сустракаюцца і кажуць, ай, раней там пры Польшы добра было, а цяпер вот пры Саветах, і сядзяць вот такія вот мужики па 40 гадоў і тоже наюць, а як раней вот класна было, а цяпер вот. Это заразительное такое, да, вот, і калі ты жыцця духоўнага не вядзеш і своечасова не спынішся, не скажаш сам сабе, перастань соплі распускаць, ну так будешь ныть, і астатнія навучацца ныть разам з табой. Ну да, у нас такая ерундзень ёсць. Добра, дзякую вам вялікі, што вы прыйшлі да нас на эфір, што вы распавялі нам пра малітву праслаўлення. Я думаю, што абавязкова гэтая перадача будзе камусьці карысна і засведчанне. Дзякуй. І ўсё ж такі прапаную заспяваць апошні спеў. Быў выбраны зусім іншы спеў, але нешта згадала, што вы яго любіце, і я люблю гэты спеў. Ён вельмі просты, што слухачы могуць да нас далучыцца. Ему за вся слава. Расчён медленный. Про то, что мы говорили. Все из него им сотворено. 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 Ему за все слава, ему за все слава, ему за все слава, во веки аминь. Ему за все слава, ему за все слава, ему за все слава, во веки аминь. Он бездна богатства, премудрости Христа, непостижимы судьбы Господа. Он бездна богатства, премудрости Христа, непостижимы судьбы Господа. Ему за все слава, ему за все слава, ему за все слава, во веки аминь. Ему за все слава, ему за все слава, ему за все слава, во
навеки. Амінь. Дякую. Дякую. Амінь. Спявайце пану новую песню. Пра хрысціянскія спевы вядомыя і невядомыя. Разам з Галінай Грамыка.